Я Олег Залевский, вітаю спадарства і запрашаю на спецэфір Белсату, прысвечаны вынікам перамоваў на саміце на Алясцы. Пра што Трамп з Пуціным дамовіліся, якія пункты непрымальныя для бакоў, калі чакаць вызвалення 1300 палітвязняў і якія яшчэ саступкі гатовы зрабіць Менск. Цягам бліжэйшай гадзіны паспрабуем акрэсліць прынамсі контуры новага свету па выніках глобальнага супрацьстаяння. А пакуль, калі вам бяспечна, прашу падтрымаць гэтае відэа лайкам ці каментаром, каб болей аўдыторыі далучылася да нас. Паехалі! We need to stand with Ukraine! President Putin, will you stop killing civilians? Thank you. Thank you so much. Спачатку прэзідэнт ЗША, пасля ягоны прадстаўнік, адразу два тэлефанаванні Лукашэнку са Злучаных Штатаў. Аналітыкі назвалі званкі з Вашынгтону велізарным прапагандысцкім поспехам для Лукашэнкі. Але навошта размова з Менскам спатрэбілася Дональду Трампу менавіта цяпер? І ці чакаць пасля гэтых размоваў вызвалення беларускіх палітвязняў? У той самы час, як самалёт Пуціна скіроўваўся да Аляскі, Трамп нечакана стэлефанаваўся з Лукашэнкам. Пра размову з амерыканскім прэзідэнтам спачатку паведаміла прэс-служба Лукашэнкі. Пасля ў сацыяльнай сетцы Truth Social напісаў Дональд Трамп. У мяне адбылася цудоўная гутарка з высокапаважаным прэзідэнтам Беларусі Аляксандрам Лукашэнкам. Мэтаю размовы было падзякаваць яму за вызваленне 16 вязняў. Мы таксама абмяркоўвалі вызваленне яшчэ 1300 зняволеных. Наша размова была вельмі добрая. Мы абмеркавалі шмат тэмаў, у тым ліку візіт прэзідэнта Пуціна на Аляску. Я з нецярплівасцю чакаю сустрэчы з прэзідэнтам Лукашэнкам у будучыні. Дзякуй за вашу увагу да гэтага пытання. Афіцыйны Менск не хавае захаплення. Больш за тое сталы прадстаўнік Беларусі ў ААН, а цяпер і адказны за перамовы з амерыканскім бокам Валянцін Рыбакоў запэўнівае, працэс ідзе няспынна. Когда он начал дальше эту мысль развивать, наш президент его остановил и сказал: Дональд, мы работу эту продолжаем, мы ее активно ведем, мы в контакте с представителями и Белого дома, и Государственного департамента США. У нас ведутся постоянные консультации. У час, як Трамп паціскаў руку Пуціну ў Энкарэджы, стала вядома пра размову Лукашэнкі з прадстаўніком Трампа Джонам Коулам. Менавіта ён разам з Кітам Келлагам прыязджаў у Менск сёлета ў чэрвені на сустрэчу, пасля якой вызвалілі 14 палітвязняў, у тым ліку Сергея Ціханаўскага. Конечно, з маральнага пункту гледжання мы не можам вітаць факт того, что так звяртаюцца да Лукашэнкі. Для нас ён не прэзідэнт, ён узурпатар, які сілай утрымаў уладу ў 20-м і зараз фальсіфікуючы з сілай самапрызначыўся. Але важна выказаць удзячнасць прэзідэнту Злучаных Штатаў Амерыкі за тое, што тэма вызвалення палітзняволеных знаходзіцца ў фокусе яго ўвагі і падтрымліваць дзейнасць як прэзідэнта, так і дзярждэпартамента ЗША, з якім мы знаходзімся ў пастаяннай камунікацыі па вызваленні ўсіх беларускіх палітзняволеных. Пасля званка Дональда Трампа Лукашэнку прадстаўнікі офісу Святланы Ціханаўскай правялі кансультацыі з калегамі з Дзяржаўнага дэпартаменту і Белага дому ў справе вызвалення палітзняволеных. Алесь Яшченка, Белсат. З намі на відэасувязі знаходзіцца галоўны дарадца Святланы Ціханаўскай Франак Вячорка. Вечар добры. Спадру Франак. Добрый вечер. Добрый. Так, пачнем ад самага пачатку, відаць, так, ад тэлефонных размоваў яшчэ перад самітам на Алясцы, якія адбыліся паміж Менскам і Вашынгтонам.
Прашлі амаль суткі з таго моманту, вы ўжо заважылі, можа, нейкія рухі, сігналы з боку Менску, ці наадварот, можа, Вашынгтон з вамі на сувязь выходзіў, і неяк працэс нейкі запушчаны, неякі ідзе заўважны? Ну, адразу пасля званка Трампа Лукашэнку мы звязаліся з камандай Белага дома дзярждэпартаменту, якая займаецца вызваленнем палітвязняў, і правялі з імі кансультацыі, атрымалі інфармацыю, пра што была размова, якія наступныя крокі, выказалі свае чаканні пра магчымае вызваленне, таму што ёсць спадзяванне, што гэты званок сапраўды паскорыць вызваленне. Трымаем кулачкі, але тут няма гарантыі і няма пэўнасці, што гэта адбудзецца. А потым ужо Коул і Сміт, з якім жа мы і размаўлялі, яны ўжо правялі размову паўторную з Лукашэнкам пра дэталі, як далей рухацца наперад. Ясна, што Лукашэнка ён хоча атрымаць усё, не даўшы нічога. Наше чаканне і мэта гэта вызваліць усіх. І скарыстацца гэтым вакном магчымасцяў, гэтым званком Трампа, каб спыніліся рэпрэсіі, каб усе выйшлі на свабоду, каб сітуацыя ў Беларусі істотна змянілася. Таму што цяпер сапраўды вот гэтае вакно магчымасцяў, яно ёсць, яно невялікае, яно можа быць недоўгатэрміновае, але мы проста павінны ім карыстацца ў нашых беларускіх інтарэсах. І тут у Трампа свой інтарэс. Гэта дасягнуць міру, дабіцца гуманітарнай перамогі, вызвалення людзей, захаваць жыцці людзей. А у нас мэта выратаваць сваіх зняволеных. І я думаю, тут мы будзем рухацца разам з амерыканскай адміністрацыяй. Вы кажаце, што няма гарантыі аб вызваленні палітвязняў, так, хаця і цягам гэтага года вызваленне фактычна адбываецца, хоць па кропельцы, так, і столькі ж ці нават болей набіраюцца таксама. Чаму няма гарантыі? Бо Александр Лукашенко і казаў у інтэрв'ю так, Саймону Шустару, што магу Ціханаўскага, магу там усіх вызваліць, так, там, палітвязняў. У чым перашкода? Ну, тому што Лукашенко бачыць палітвязняў як уласнасць, як закладнікаў, як свой адзіны актыў, які ён можа прадаваць, і ён хацеў бы ім гандляваць максімальна. І ён разумее, што калі ён спыніць рэпрэсіі, калі пачне вызваляць палітвязняў, ён перастане быць цікавым свету. І вось у гэтай такой палітычнай пастцы ён апынуўся, але і міжнародная супольнасць апынулася. І для Лукашэнкі зараз задача як можна больш атрымаць, зрабіўшы як можна менш. І ён хацеў бы вызваліць пару дзесяткаў чалавек, ці пару соцень, у лепшым выпадку, ўзамен, напрыклад, на зняцце санкцыяў. Але ёсць праблема, што калі будуць знятыя санкцыі, а 1000 чалавек застанецца сядзець у турмах, то як далей рухацца? І таму тут наша задача гэта максімум выціснуць, што магчыма. Менск, зараз мяч на баку Менску. Ну, далей кансультацыі трываюць, безумоўна, на ўзроўні Рыбакова яны ў асноўным ідуць. Пакуль няма рашэння пра зняцце санкцыяў. Гэта не пытанне сённяшняга дня. Лукашенко і так ужо атрымаў вельмі шмат. Ён атрымаў званок з лідарам Злучаных Штатаў Амерыкі ўпершыню за 30гадовую кар'еру. І я думаю, што цяпер ён павінен зрабіць наступны крок. Ну вось пра гэты званок ён звярнуўся да Лукашэнку, глыбока паважаны спартар прэзідэнт. Многія пабачылі ў гэтым змену палітыкі ЗША, так, цяпер не Святлана Ціханаўская ёсць на міжнароднай арэне прадстаўніком Беларусі для Вашынгтона. Прынамсі, як офіс на гэта вось адрэагаваў, на гэты выклік у сваім пазіцыянаванні? Ну, трэба разумець такую спецыфіку палітыкі і стылю Дональда Трампа, што ён размаўляе з усімі і з міжнароднымі злачынцамі, калі трэба дасягнуць міру, і пасылае там энвояў да Пуціна, разумеючы, што Пуцін забівае ўкраінцаў кожны дзень. У яго мэта гэта быць міратворцам. Трамп гэта такі Аан 2025 году, здачу якога ўсіх памірыць, усадзіць, вырашыць крызісы і пры гэтым абараняць інтарэсы Амерыкі. І ён з гэтай функцыяй у многіх рэгіёнах спраўляецца выдатна, таму што сапраўды некалькі войнаў за апошнія паўгоду былі спыненыя дзякуючы ягоным намаганням. Таму яго трэба менавіта такім чынам успрымаць. Ён не ўспрымае нейкія там полісі, палітыкі, якія былі шмат гадоў, дакументы, якія ў Злучаных Штатах Амерыкі там распрацоўваліся па кожнай краіне. Для яго гэта не існуе. Існуе гэты момант, існуе ягонае бачанне і рашэнне. Калі ён бачыць, што ёсць рашэнне ці ягоная роля ў нейкім крызісе, то ён проста туды ідзе і рухаецца наперад. І я думаю, што ён самастойна гэтае рашэнне прымае. Таму ён пазваніў Лукашэнку. Я не выключаю, што ён пазвоніць Ціханаўскай. Ён, з аднаго боку, там спрабуе вызваляць палітвязняў, камунікуе з Рыбаковым, але пры гэтым мы рыхтуем далей стратэгічны дыялог. Я думаю, што якраз Трамп можа
зрабіць для Беларусі вялікую паслугу, не толькі вызваліўшы палітвязняў, што задача нумар адзін, але сапраўды дабіцца больш істотных пераменаў. Вось тое, пра што мы называем дыялогам, вырашэннем крызісу, нацыянальным прымірэннем, калі ён зразумее, адчуе, што гэта ў яго сілах, і ён можа сапраўды сітуацыю Беларусі памяняць да лепшага і давесці Беларусь да свабодных выбараў, да мірнага транзіту, то беларусаў запомнілі яго сапраўды як вялікага героя, які вырашыў тое, што не мог вырашыць ніякі іншы лідар. Ну вось пра палітвязняў вы кажаце, што пару дзесяткаў чалавек магчыма выпусціць, то бок і я таксама гэта прачытаў, што гэта будзе такая схема, так, бо Александр Лукашенко ў адказе Трампу напісаў, што мы працягваем, мы не спыняем працу па вызваленні палітвязняў. Я так разумею, што вось будзе працягвацца вось менавіта гэтая схема, як мы маем цягам гэтага года, а на якія кампрамісы, скажем так, афіцыйны Менск гатовы ісці ў пытанні палітвязняў, тому што для мяне дагэтуль не да канца зразумела, чаму ён всіх не вызваляе, і я нават маю такую тэорыю, што справа ў лагістыцы, што ён проста не ведае, куды гэтых всіх людзей падзець, умоўна кажучы, так, і што будзе на наступны дзень, калі ён вызваліць, так, у Беларусі і з Беларусю агулам, бо і тут вот маем таго ж самага Віктара Бабарыку, да, там і Міколая Статкевіча, там Машу Калеснікаву, мноства. На якія кампрамісы і вакол чаго канкрэтна можа ісці гандаль у гэтым пытанні, таму што мы разумеем, што Трамп таксама ж яму прапануе нейкі бізнес, бо інакш Трамп не ўваходзіць у вырашэнне канфліктаў толькі праз бізнес-праекты. Вось што з боку ЗША Трамп прапануе там нейкую здзелку, пакупку чагосьці, так, ці нейкі бізнес, а чаму Лукашенко вось не можа да канца пайсці на гэтыя крокі? Няўжо можа Масква, напрыклад, глядзіць на гэта ўсё, і ён баіцца, каб не перагнаць Маскву у сваім збліжэнні з ЗША, так, а каб ісці за Масквой у збліжэнні? Вялікае пытанне. Не, я думаю, што Лукашенко узгадняе ўсе свае крокі з Масквой, у тым ліку камунікацыю з Дональдам Трампам з амерыканскай адміністрацыі, гэта сакрэт Палішанеля. Трамп падняў планку вызваліць усіх, я думаю, што ён будзе займацца, раз ён публічна, пісьмова гэта паабяцаў і гэтае патрабаванне выставіў, то мы павінны разлічваць і змагацца за вызваленне ўсіх. Папярэднія вызваленні, якія адбыліся без нейкага абмену на санкцыі, і Зянковіч, і Ціхановскі, і замежнікі, якія і Нюфер, якія былі вызваленыя, усе былі вызваленыя без нейкіх саступак з боку Злучаных Штатаў Амерыкі. Тут спрацаваў сам аўтарытэт Трампа. Я не выключаю, што і аўтарытэту Трампа, і вось званка, а можа быць нават візіту, можа быць дастаткова, каб рэальна вызваліць цих людзей. Для Лукашэнкі прызнанне, но нават важнейшае зараз за грошы. І калі Трамп гэта адаб'ецца, конечно, мы будзем гэта толькі вітаць. Наконт лагістыкі, Лукашенко хацеў бы ўсіх выкінуць за мяжу. Это не сакрэт, мог бы выкінуў бы мільёны беларусаў, усе, хто не згодныя, не лаяльныя, не моляцца на ягоны партрэт кожны дзень. І тое самае з палітвязнямі. Калі гаворка пра 1150 ці 1300 чалавек па спісе дысідэнта, то іх вывесці трэба ў бяспечную краіну. Гэта, безумоўна, незаконна, гэта дэпартацыя, а не вызваленне, але гэтая краіна павінна быць гатовая прыняць, таму тут шмат таксама праблемаў, як гэта арганізаваць. Калі гаворка не пра вызваленне, а пра дэпартацыю. Але калі, напрыклад, будзе такое рашэнне, то мы, як дэмакратычныя сілы, павінны быць гатовыя прыняць любую колькасць. Але мы будзем змагацца да самага апошняга моманту, каб людзі мелі магчымасць застацца ў Беларусі, каб не было прымусовага выдварэння з краіны. Франак, то у нас акурат есть выказванне прадстаўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету спадарыні Зазулінскай пра тое, ці грамадзянская супольнасць дасць рады прыняць столькі палітвязняў на раз, і вяртаемся, працягнем дыскусію, як мы можам это зрабіць. Так, у нас ёсць міжнародны гуманітарны фонд, але сродкаў у ім можа аказацца недастаткова для такой маштабнай дапамогі. У выпадку, калі гэта адбудзецца, мы абвесцім пра каналы камунікацый для ўсіх, хто гатовы будзе далучыцца да гэтага кроку салідарнасці. Так, ну, імаверна, тут будзе ў падтрымку і Польшча, так, і польскі ўрад, які і так шмат дапамагае грамадзянскай супольнасці, і Літва. І вось, калі казаць пра Літву, так і не адказаў пакуль што, не адказалі на маё пытанне датычна бізнесу, які можа бачыць бізнес у Беларусі Дональд Трамп, каб прапанаваць Лукашэнку. Ну, бо Беларусь калі, мне здаецца, гэта малавата для здзелкі такой глобальнай, так, маю на ўвазе зняццё санкцый з Беларусь калі, тым больш, дзеля гэтага трэба ж яшчэ будзе і Літву неяк угаварыць, так, на тое, каб гэтыя санкцыі былі адмененыя.
Што гэта можа быць? Это Беларусь-Калій, гэта газавая труба, пра якую кажа Ігор Тышкевіч і будзе неўзабаве ў нашым эфіры. Я думаю, что для Лукашенко наибольш важные, конечно, это калійныя санкцыі, гэта банкаўскія санкцыі, гэта абслугоўванне самалётаў, але Лукашенко ўжо знайшоў лазейку, як абыходзіць гэтыя санкцыі, таму ўжо на гэтым не настойвае. Я думаю, что это вось той пакет, што крытычна важны. Наконт астатніх інвестыцыяў, то, безумоўна, штаты зацікаўленыя прадаваць сваю нафту, як яны рабілі да 19 года, і некалькі танкераў Беларусь прыбылі, зноў жа праз балтыйскія парты. Але любы гандаль, які ў інтарэсах ЗША, ён бы мог працаваць з Беларусю. Просто пры лукашэнкаўскай Беларусі, непрадказальнай, ваюючай, ізаляванай, і гэты гандаль не будзе развівацца, так ці інакш. Мы таксама гэта абмяркоўвалі з амерыканскай адміністрацыяй, што толькі пры транзіце, толькі пры дэмакратызацыі Беларусі Беларусь можа стаць нармальным надзейным партнерам для гандлю і для амерыканскіх інвестыцыяў ЗША ў будучыню. Ну і няўжо Валентин Рыбакоў гэтага не разумее? Я думаю, Менск гэта таксама разумее, але таксама яго пэўныя мовы ёсць складанасці, звязаныя з гэтым транзітам. Так? І таксама мы разумеем, што цяпер вот эта сделка, которая адбываецца, што яна ўжо в працэсе рэалізацыі. Так? Путін там ужо рэгіструе нейкія амерыканскія кампаніі, так? Плюс нават гэты званок Лукашэнку сведчыць пра тое, што мы шмат чаго не ведаем, дзе Беларусь задзейнічана, так? У гэтым перамоўным працэсе. То бок гэтая сделка цяпер на доўгія гады мае Беларусь нейкім чынам фіксаваць у Еўропе з пункту гледжання, так, і бяспекі, і палітычнага ладу. Вось наколькі гэта магчыма ў сённяшняй сітуацыі? Так? Ну, мы тут уже падыходзім да гэтага круглага стала, магчыма, ці... Я думаю, што ключавы голас мае еўрапейскі звяз. Гэта асноўны гандлёвы партнёр. Ад еўразвязу залежаць ягоныя пазіцыі і пазіцыянаванне Беларусі, і будучыня, і бяспека, і эканамічны дабрабыт не ад ЗША. ЗША тут важнейшы для Лукашэнкі менавіта як прызнанне, каб выйсці з гэтай ізаляцыі шматгадовай. Ну і мы бачым, што Трамп як бы ставіць прызнанне умовай для прызнання умовы вызвалення палітвязняў, што добра, што ёсць нашай супольнай з вамі заслугай. Мы гэтую тэму палітвязняў зрабілі такой чырвонай лініяй для любых камунікацыяў з рэжымам. Да. Еўразвяз займае прынцыповую пазіцыю, Літва не саступіць, Польша не ступіць, ніхто ніякія санкцыі супраць Лукашэнкі здымаць не збіраецца, і ніякае прызнання Лукашэнкі ў бліжэйшы час не будзе. Таму тое, што робіць Трамп і ЗША, гэта адно. Але пазіцыя еўразвязу, яна зусім іншая. Франак, атрымліваецца, і здзелкі не будзе. Франак, атрымліваецца, і здзелкі тады не будзе. Здзелка будзе, але яна будзе толькі па палітвязнях. Толькі па палітвязнях, тое, што тычыцца ЗША, і тое, што ЗША можа прапанаваць Лукашэнку. Калійныя, фінансавыя санкцыі і нейкія міжнародныя. І таму казаць пра нейкі там адкрыццё гандлю, там транзіту праз Літву, гэта не ва ўладзе гэта прымаць. І наўрад ці Трамп з усёй ягонай сілай ён зможа пераканаць еўрапейскі звяз зараз забыцца на ўсе злачынствы Лукашэнкі, перагарнуць старонку і пачаць з ім сябраваць. Лукашенко таксічны для ўсіх палітыкаў. Я думаю, што і амерыканцы, якія з ім камунікуюць, яны не вельмі камфортна з ім камунікаваць. Але яны гэта робяць, таму што мы іх пра гэта просім. Так, але вось мы меры і дапамагаць вызваліць. Так, вось мы гэта і зразумелі, што цяперашняя вся эта сделка датычыць толькі палітвязняў, калі казаць пра беларусаў, так, і грамадзянскую супольнасць. Вось што толькі на кану. Ну, а дэкрыміналізацыя грамадска-палітычнай дзейнасці ў Беларусі, так, амністыя, гэта все далей. Гэта все не цяпер, гэта все можа ўжо пасля трохбаковай, так, сустрэчы Пуцін-Зеленскі, Трамп. Не, я думаю, што все-таки беларускі трек трошки асобна ідзе, хаця, вядома, ён частка агульных перамоваў, якія былі на Алясцы, якія працягнуцца трохбаковымі, але все-таки беларускі гуманітарны трек, ён тут асобнай лініі. Яго вядуць іншыя людзі, там іншыя умовы выстаўляюцца. Так, яно ў першую чаргу сфокусавана на палітвязнях. Да, магчыма, будзе нейкія там аднаўленне дыпламатычнай працы ў Беларусі, там з'явіцца больш дыпламатаў, але гэта таксама ў нашых беларускіх інтарэсах. Але поўнай перазагрузкі там ці змены развароту у міжнароднай палітыцы і прызнання Лукашэнкі я не магу сабе ўявіць цяпер. Ну, мы многае не маглі сабе ўявіць, Франак, будзем шчырымі, так, цягам 5 год, што адбылося ў нашым рэгіёне ў свеце. Дзякуй вялікі за размову, будзем сачыць, ну, запрашаць далей у эфіры, спадзяёмся, што ўжо хутка будзе нейкае развіццё падзей і добрыя нагоды для гэтага. Дзякуй, Франак.
Як военные дзеянні ва ўкраіне, так і рэпрэсіі ў Беларусі не спыняюцца. Паводле палітычных артыкулаў у пятніцу асудзілі градзенскага лекара Сергея Рамашова і гомельскага адваката Сергея Хлыстова. Палітвязня Тимофея Караткевіча з Магілёву накіравалі ў калонію. Амаль штодзень праваабаронцы фіксуюць новыя факты рэпрэсіяў супраць беларусаў. За кратамі цяпер застаюцца 1185 палітвязняў, яшчэ некалькі дзесяткаў чалавек у ізалятарах часовага ўтрымання на падставе адміністратыўных палітычных артыкулаў. Сама меней 206 асобаў у асаблівай рызыцы, звязанай са станам здароўя. Цягам апошніх 5 гадоў праваабаронцы вясны зафіксавалі больш за 100 000 фактаў рэпрэсіяў. Гэта лік параўнальны з колькасцю жыхароў Ліды. 8532 асобы прайшлі праз суды як фігуранты крымінальных справаў. 4064 асобы атрымалі статус палітвязня. Амаль 3700 чалавек судзілі канкрэтна паводле артыкулу «Удзел у акцыях пратэсту», частка другая артыкулу 293 і артыкул 342 крымінальнага кодексу. Іншым інкрымінавалі так званыя палітычныя артыкулы за нібыта хуліганства, распальванне сацыяльнай варожасці, знявагу Лукашэнкі, экстрэмізм і гэтак далей. На фоне распачатага рэжымам вызвалення палітвязняў адбываюцца новыя затрыманні і суды. Расце спіс арганізацыяў, каналаў і медыяў, абвешчаных КДБ экстрэмісцкімі матэрыяламі. Пакуль у нашай студыі з'яўляецца Андрэй Ягораў, аналітык і чалец каардынацыйнай рады, дэлегат. Прывітанне. Спадуру Андрэй, чулі вы Франака, ягоную пазіцыю, ягоную, скажам так, ацэнку тых падзей, якія ўчора адбываліся, што гэта гаворка толькі пра палітвязняў, так, пакуль што ў межах вот этих перамоваў паміж Вашынгтонам і Менскам, і што ніякай старонкі не будзе перагорнута з боку Захада датычна Лукашенка в плане там прызнання, хаця прэзідэнт Трамп як бы і назваў прэзідэнта Лукашенка так глыбока паважаным. Вось. Ну і што санкцыі Еўропа таксама працягне. Давай, можа, пачнем ад пачатку. Што для цябе было вось учора тое, што здарылася, якія наступствы для Беларусі і магчымасці? Ну, я думаю, что это дастаткова ясна было, што ў гэтым кірунку можа развівацца падзеі. Яшчэ там год таму, калі я казаў, што беларускі рэжым знаходзіцца ў такіх умовах, калі ён шукае любога іншага апірышча, акрамя Расіі, разумеючы, што калі сітуацыя з перамоўным працэсам па ўкраіне будзе разгортвацца далей, і гэта будзе набліжацца да мажлівасці хаця б прыпынення вайсковых дзеянняў, то для яго вельмі небяспечна заставацца адзін на адзін з Расіяй, і ён шукае любыя крыніцы іншай падтрымкі, іншага апірышча. І зараз вось у гэтай сітуацыі гэта дае нам шансы на перамовы з рэжымам адносна пэўных умовах, перш за ўсё вызвалення палітычных зняволеных у абмен, так бы мовіць, на ягоную частковую легітымацыю. У мінулым годзе мяне не зразумелі з гэтым, але зараз разгортваецца вось літаральна тое, пра што я казаў. І зараз аказваецца, што і санкцыі можна некаторыя здымаць, абмяркоўваць гэтыя пытанні дзеля выхаду палітычных зняволеных, і у прынцыпе нічога страшнага, што там Трамп называе Лукашэнку прэзідэнтам, то бок это вось как бы легітымнасць не такая свяшчэнная, как бы, і можна дзеля людзей паступіцца пэўнымі прынцыпамі. Як бы тут мне падаецца, што гэтая пазіцыя значна больш рацыянальная ў адносінах, калі мы кажам пра дэмакратычныя сілы, пра тое, што зараз казаў Франак Вячорка. Ну, а пра Злучаныя Штаты трэба разумець, што пытанне Беларусі для іх тут как бы другаснае. Яны не дзеля таго, каб вызваляць людзей, зараз размаўляюць з Лукашэнкам. Гэта адбываецца выключна таму, што Злучаныя Штаты зацікаўленыя ў перамоўным працэсе па ўкраіне, і яны шукаюць розныя падыходы да гэтай сітуацыі. Ну і ўрэшце рэшт рэгіянальны кантэкст пачынае граць трошкі большую ролю, чым раней, таму што падаецца, што у сітуацыі двухбаковых узаемадачыненняў, там перамоў Расіі, там Украіны, гэта тупіковая сітуацыя. І таму як бы пачынаюць задзейнічаць пэўныя рэгіянальныя рэчы, пачынаюць казаць пра зноў-такі больш стабільны мір, а значыць новую канструкцыю бяспекі, якая б гарантавала как бы Украіне бяспеку. А гэта значыць перагляд усяго, і тут не абысціся без такіх фактараў, як Беларусь, ну і у тым ліку некаторых іншых, таму што Расію клапоціць не толькі сітуацыя з Украінай, але, напрыклад,
напрыклад інтэрвенцыя захаду і ў іншыя зоны ранейшай адказнасці Расіі. Мы бачым мірны працэс пад эгідай зноў-такі Трампа паміж Арменіяй, Азербайджанам, Каўказ, да? І гэта не можа не турбаваць Пуціна. Яны разумеюць, што гэтая завязнуцасць іх ва ўкраіну, яна аслабляе іхнія пазіцыі і ў рэгіёне. Я думаю, што ў гэтым кантэксце з'яўляецца Лукашенко, ну і ў яго персанальных стасунках ён цікавы для амерыканцаў. Проста спытаць, а што Пуцін там хоча, да? Вот вы яго разумееце, бо ён размаўляе такой мовай, якой мы не разумеем, можа вы нам патлумачыце. І Лукашенко, як дасведчаны палітык, тут можа даць пэўныя парады. Мне падаецца, што ён даволі паспяхова гандлюе вось гэтымі спецыяльнымі стасункамі з Расіяй. Ну, калі казаць пра ваше выказванне, ад якога вы пачалі, я гледачам толькі нагадаю, так год таму бадай, што Андрэй Ягораў такой заявай выступіў у каардынацыйнай радзе, што нам варта прызнаць легітымнасць Александра Лукашенка часткова в абмен на прыезд паслоў і вызвалення палітвязняў. Так што наступным крокам, я так разумею, Беларусь вернуцца паслы, і гэта супер важна, так, для прызнання нашай краіны як незалежнай. Гэта прынамсі мажліва. Ну, зараз гэты працэс, ён разгортваецца, ну, не наўпрост как бы гэтым рэчышчы, што в Москву вяртаюцца, вызваляюцца палітзняволеныя, але адбываецца частковае прызнанне наяўнасці Лукашенка дэ-факта. Трамп з імі размаўляе як дэ-факта. І разам з тым дэ-факта незалежнай Беларусі, ну, таму што апошні колькі год-два мы ўжо жывем з такімі проста думкамі, што там ад той Беларусі засталося. Што цікава, пра гэта кажуць таксама ва ўкраіне. Зараз, Андрэй, мы выпусцім проста кароткі каментар з-пад расы акіяна, так, вядомага палітычнага таксама аналітыка в Украине, як там побачили звонок Трампа Лукашенку, калі ласка? Трамп зашел на задний двор Путина, пока тот уехал из дому, и с бифштексом пришел к его собаке. Погладил собаку, накормил собаку его и продемонстрировал тем самым, что Лукашенко далеко не в кармане у Путина. И, собственно, это не настолько преданный пес, и поводок у него гораздо длиннее, нежели Путин бы хотел. Ведь Трамп спокойно себе перепрыгнул через забор, прибежал, и этот пес хвостиком сразу же мило замотылял и с радостью бы ушел бы с новым хозяином, если бы такая возможность была. Ну, для нас это такі трошки аптымістычны погляд. Конечно, ну, так можа бачыцца как бы сітуацыю толькі чалавек звонку, які не вельмі разумее вот сістэму стасункаў паміж адносінаў паміж беларускім рэжымам, расійскім рэжымам, Беларусю і Расіяй, таму што Лукашенко, канешне, карыстаецца любой магчымасцю для манёўра, якая для яго вельмі вузкая. І толькі перамовы Трампа з Пуціным і дамоўленасці, напрыклад, пра вяртанне амбасадараў, там пацяпленне адносінаў са Злучанымі Штатамі просто разгарнули для яго іншую перспектыву. То есть Лукашенко адразу ж пачаў карыстацца гэтай мажлівасцю, бо раней не існавала. Але як толькі мінімальныя шансы на нейкія мажлівасці усталяваць асобныя стасункі з Амерыкай з'явіліся, ён пачаў іх карыстацца. Але не можа ісці далей, чым Расія. Вось как бы што тут прынцыпова. Што гэтая прастора для манёвра, і, канешне, ён карыстаецца, і можа заўсёды казаць, ну, Володя, ну, ты ж сам, ну, так я ж, как бы, вот, але калі Володя не будзе гэтага рабіць, то і Александр таксама нікуды не пойдзе. Ну, у такім разе, калі мы прымаем, што вынікі на Алясцы, ну, такія прамежкава не найгоршыя, так, але як бы і прарыву не адбылося, скажем так, працэс працягваецца, то і з вызваленнем, але такіх відавочных вынікаў мы не маем, так, ну і па рэакцыям, што Пуціна нават не накармілі, так, дэлегацыю расійскую адправілі дадому, ну, не было нейкіх канкрэтных дамоўленасцей, якімі можна было бы пахваліцца ніводнаму з бакоў. Гэта значыць, што і Лукашенко, в прынцыпе, не мусіць ісці на далейшае збліжэнне у выніку, у якасці вызвалення, так, вялікай колькасці палітвязняў, а пачакаць нейкіх наступных крокаў ад Пуціна. Ну, не зусім так, таму што зараз прастора адносінаў, ну, скажем, глыбіня адносінаў паміж Расіяй і Злучанымі Штатамі большая, чым паміж Злучанымі Штатамі і Беларусю. То бок там ёсць яшчэ куды ісці. Напрыклад, тыя самыя амбасадары. То есть усталяванне нармальных дыпламатычных стасункаў — гэта мажлівы крок, і ў гэтым кантэксце могуць быць, ну, нейкія вызваленні палітычных зняволеных. Магчыма, нават масавыя. Ну, канешне, тут яшчэ как бы і санкцыйны рэжым. І санкцыйны рэжым таксама Лукашенко ўжо можа пачаць абмяркоўваць з
Трампом. З Трампом санкцыйны рэжым. А што з Еўропай? Зараз, власна, Ігор Тышкевіч да нас падключаецца, неўзабаве мы прывітаем яго, там настрайваюцца пакуль тэхнічна. І вось абмяркуем два топікі, две тэмы такіх асноўных. Так, гэта вось дэмакратычныя сілы, ці штосьці для іх змяняецца в этом, так, ну і будучая архітэктура бяспекі ў Еўропы, так, і тут вот роля еўразвязу, ці па кані корм, так сказаць, дэмакратызаваць Беларусь. Найперш, спадару Андрэй, вашыя думкі пра дэмакратычныя сілы, штосьці змяняе вось для нас учорашні званок? Для нас, для сілаў. Ну, гэта не асабліва змяняе, я б сказаў, сітуацыю для дэмакратычных сілаў, тому што яны знаходзяцца у глыбокай перыферыі гэтага працэсу. То бок Трамп не кансультуецца з офісам Святланы Ціханаўскай, тэлефанаваць яму Александру Григоровичу ці не, так это не робіць яго. Спадар Франак кажа, што магчыма і патэлефануе. Магчыма, патэлефануе калісьці, але ён не патэлефануе для кансультацыяў, ці яму званіць Александру Григоровичу, ці там ехаць Крысу Сміту чарговы раз у Беларусі. Не, такіх кансультацыяў не вядзецца, яны не будуць весціся. Зноў-такі для амерыканцаў гэтыя дэмакратычныя сілы, гэта, хутчэй, пэўны для іх актыў, таксама, які можа быць у пэўнай сітуацыі скарыстаны, яны не будуць проста адмаўляцца ад кааперацыі з дэмакратычнымі сіламі грамадзянскай супольнасцю, таму што гэта хоць і не прымус нейкі Лукашэнка, але пэўны фактар таго, што мы ўсё ж такі можам, ведаеце, не толькі з вамі, але з альтэрнатыўнымі сіламі, яны не трэба надаваць зашмат, здаваць усе актывы адразу, якія ў іх ёсць, толькі дзеля таго, каб атрымаць нейкае распалажэнне Лукашэнкі. Яны і так проста з гэтых кантактаў яго маюць. Калі што, гэта можа быць фактар, які там можа быць часткова зайграны ў нейкім кантэксце перамоўнага працэсу, калі ён будзе тычыцца рэгіянальных стасункаў, адносінаў Беларусі, ролі Беларусі ў гэтай канфігурацыі. Тут проста дэмакратычныя сілы, дэмакратычная супольнасць у цэлым можа быць скарыстана як пэўная супрацьвага беларускаму рэжыму, ці проста для паслаблення іхняй ролі і голасу ў гэтым працэсе. То рана хаваюць крытыкі дэмакратычных сілаў аб'яднаны пераходны кабінет і все іншыя структуры. Да нашай размовы далучаецца Ігор Тышкевіч, аналітык беларускі з Украіны. Вечар добрый вам, спадару Ігор. Добрый вечер. Так, я бы вам хотел бы задать пытанне бо вы учора у сваіх стрымах, у ацэнках саміту казалі, што цяпер ЗША выходзіць з Еўропы, і пытанне дэмакратызацыі Беларусі, бяспекі ў рэгіёне кладуцца на плечы еўразвязу. Маё пытанне да вас, ці пака не корм, так сказаць, так, ці дасць раду ў сённяшнім стане еўразвяз і на што ён здольны, так, але спачатку, можа, у вас ёсць ремарка датычна таго, што казаў Андрэй пра перспектывы дэмакратычных сілаў у сённяшняй сітуацыі. Давайте так. Трэба раздзяляць перспектывы дэмакратычных сіл, офіс Святланы Ціханаўскай, пераходны кабінет і все інше. Калі мы говорим пра палітыку дэмакратычнай сілы, да. Усё ж такі. Калі мы говорим пра палітыку Злучаных Штатаў Амерыкі, на жаль, ці на шчасце для кагосьці, адбываецца пераход у іншы фармат супрацоўніцтва, калі геапалітычныя інтарэсы ставяцца вышэй за інтарэсы дэмакратызацыі. І пра гэта была цэлая нізка аналітычных артыкулаў, у тым ліку у блізкіх да рэспубліканцаў аналітычных цэнтрах, дзе прыводзіліся у прыклад супрацоўніцтва з Афганістанам, супрацоўніцтва з Іракам, супрацоўніцтва з аравійскімі монархамі, якіх нельга назваць дэмакратамі, але дзеля геапалітычных нейкіх інтарэсаў, зрэшты, Іорданії. Дзеля геапалітычных інтарэсаў можа заплюшчыць вочы на правы чалавека на штосьці іншае і атрымаць свой бонус. Адпаведна, званок Трампа Лукашэнку – гэта спроба згуляць у гэтую гульню. Гэта не азначае, што паварот адбыўся, ён уже незваротны. Але гэта досыць трывожны званочак для тых, хто верыць у працяг працы альбо працяг супрацоўніцтва паводле каштоўнасцяў. У дадзеным выпадку са Злучанымі Штатамі Амерыкі гэта ўжо адыходзіць. І ў выпадку, калі дыялог будзе працягнуты і калі гэты дыялог будзе весціся навокал сферы ўплыву Кітаю, у першую чаргу, таму што Злучаных Штатаў Амерыкі турбуе ўсё ж такі перш-наперш КНР, а не Расія, а магчымасці пашырення манеўру для Лукашэнкі для таго, каб знізіць у тым ліку ўплыў ад Расіі і прыход амерыканскіх інтарэсаў, то беларускія
арганізацыі беларускіх дэмакратычных сілаў в экзіле, я маю на ўвазе віленскія групы, варшаўскія групы, яны вымушаны будуць трансфармаваць сваю палітыку, таму што, яшчэ раз, Злучаныя Штаты Амерыкі, асабліва пры Трампе, яны ідуць у рэчышча, на жаль, ці на шчасце, зноў-такі гледзячы, для каго рэальпалітык. Але гэта дадзенасць, і гэта і тое, што ёсць. І, адпаведна, плюс да ўсяго Трамп гэта бізнесмен. Гэта азначае выгада тут і цяпер. Сыходзячы з гэтага, трэк выгада тут і цяпер і здзелка для Лукашэнкі, гэта, ў прынцыпе, зразумела. У выпадку здзелкі са Злучанымі Штатамі Амерыкі альбо працягу кансультацый, на жаль, але і Польшча, і Літоўская рэспубліка, яны змушаны будуць прыслухоўвацца да голасу Вашынгтона. Каб захаваць каштоўнасную, калі будзе жаданне захаваць каштоўнасную складавую палітыкі і падтрымкі, то групы ў Варшаве і Вільні, яны змушаны будуць шукаць новых прыярытэтных партнераў. І новыя прыярытэтныя партнеры – гэта краіны са старой Еўропы, тыя краіны, якія абмяркоўваюць тэзу аўтанамізацыі еўрапейскай палітыкі. У першую чаргу гэта Францыя, Нямецчына, Брытанія, якая няхай сёння не ўваходзіць у еўрапейскі звяз, выйшла з яго. Але гэта пытанне пераарыентацыі, у тым ліку ключавых партнерстваў, ключавых кантактаў і так далей. Таму гэта выклік для дэмакратычных сілаў. З пункту гледжання перспектыву самой Беларусі тут досыць цікавая сітуацыя, таму што калі браць мэты, якія ставяць Злучаныя Штаты Амерыкі, апроч атрымання выгады тут і цяпер, то калі гэтыя мэты укладаюцца ў стварэнне магчымасцяў для балансавання Рэспубліка Беларусь, незалежна ад таго, хто будзе пры ўладзе, уплыву Расіі, то з пункту гледжання нацыянальных інтарэсаў Беларусі гэта можа быць пазітыўна. Іншая справа, што калі ты заяўляеш, што ты ёсць частка палітычнага працэса, трэба камунікаваць гэтую тэму таксама. Я маю на ўвазе ў дадзеным выпадку не Лукашэнку, а ягоных апанентаў. Якраз такі не з пункту гледжання сваёй уласнай будучыні, а з пункту гледжання нацыянальных інтарэсаў. Што ёсць добра, што ёсць кепска. І для дарослага палітыка не мае праблемы ў тым, каб у нечым сказаць, што твой апанент, прынамсі, рух твайго апанента альбо думкі твайго апанента ідуць у слушным кірунку. Гэта нармальна. Пры гэтым крытыкуючы падыходы, тактыку і так далей. Таму гэта таксама вельмі моцны разлом, на жаль. І гэта пэўны крызіс камунікацыі, крызіс ідэяў, крызіс перабудовы ўнутранай арганізацыйнай. Гэта ёсць. Спадар Ігор, так, это зразумела. Я бы хацеў, бо ў нас часу мала, на жаль, я бы хацеў все-таки перайсці да ўжо тэмы вось будучай архітэктуры бяспекі ў Еўропе. Я дапускаю, што там малая тэма на дадзены момант, хоць і вельмі важная, таму што нічога не відаць, каб рабілася ў гэтым накірунку. Вот. Ці штосьці ёсць? Пакуль яна, якая яна будзе, пакуль невядома, таму што роля НАТО, яна будзе зніжацца. Магчыма, не адразу, але пэўнай меры яна будзе зніжацца. Роля рэгіянальных кааліцый будзе павялічвацца. І тут рэгіянальная кааліцыя, з аднаго боку, гэта канцэпцыя міжмор'я, якую прасоўвае Польшча, якая будзе, хутчэй за ўсё, атрымае падтрымку Вашынгтона, таму што гэта балансаванне ўплыву і Нямецчыны, і Расіі адначасова. І Беларусь можа быць упісанай альбо як праціўнік канцэпцыі міжмор'я, альбо як партнер, альбо як удзельнік. І тут гэта якраз таки тое, што трэба камунікаваць беларускім дэмакратычным сілам. Пра што трэба думаць, дарэчы, і Лукашэнку таксама, зрэшты. Другая рэч, гэта агульны накірунак, якім я ўжо згадваў, аўтанамізацыі еўрапейскай палітыкі. Гэта краіны старой Еўропы, якія зараз все больш выступаюць з пункту гледжання таго, што знешняя палітыка Еўрапейскага Саюза мусіць быць адвязаная ад амерыканскага трэку знешняй палітыкі. І гэта таксама важны фактар, таму што з ім трэба лічыцца. І трэці фактар – гэта змена балансу сіл у рэгіёне, таму што з'яўляюцца новыя супердзяржавы. Тыповейшы прыклад – гэта Турэччына, для якой, дарэчы, нягледзячы на то, што на супрацоўнічае з Расійскай Федэрацыяй, для якой украіне выгадна умоўная перамога Расійскай Федэрацыі ў вайне, таму што станам на сёння Турэччына ёсць дамінанта на паўднёвым Каўказе, і Турэччына дэ-факта ёсць дамінанта ў Чорным моры. Калі Расія выходзіць пераможцай у вайне, то гэтая канструкцыя разбураецца. І, адпаведна, турэцкія інтарэсы – гэта не толькі Чарнаморскі рэгіён і Каўказ. Турэччына зараз актыўна супрацоўнічае з краінамі Цэнтральнай Азіі. Турэччына мае гісторыю супрацоўніцтва з Лукашэнкам.
І інтарэсы якраз такі прасоўвання, улічваючы геапалітычныя праекты Турэччыны, яны ёсць і на Беларусь, але ў будучым. Іншае пытанне, што, на жаль, беларускія дэмакратычныя сілы не камунікуюць ні з Турэччынай, ні з Азербайджанам. І гэта вельмі вялікая хіба, таму што калі ты не камунікуеш, калі ты не прадстаўляеш сваё бачанне, што пры змене ўлады у нас будзе нармальнае супрацоўніцтва, ты не можаш зацікавіць, і тут якраз пытанне не пра каштоўнасць, не пра дэмакратыю, тут пытанне, ты не можаш зацікавіць патэнцыйных партнераў, якія сёння даюць раду расійскаму ўплыву, якія сёння ставяць на месца Пуціна. І на мою думку, гэта вельмі згубная палітыка. Спадар Ігор, дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі, што падключыліся трошку пазнаваты, таму менш часу мелі з вамі, але, спадзяюся, у панядзелак зможам яшчэ працягнуць, тым больш там зноў будуць сустрэчы. Зеленскі ў Вашынгтоне сустракаецца з Трампам. Дзякуй вялікі за размову. Дзякуй вам. Так, спадару Андрэй, то вось у працяг, можа, акурат гэтай тэмы. Верыце ў такі расклад, што у нас сапраўды Беларусь это будзе такая тое, што як і цяпер, як даўняя ідэя, што мы павінны балансаваць паміж захадам і ўсходам. То бок мы цяпер в этой сурой канцэпцыі будучай еўрапейскай бяспекі канструкцыі мы знаходзімся ў этой, нам рыхтуецца такая роля балансавання паміж захадам і сходам. Вы ў гэта верыце? Ёсць для гэтага патэнцыял, ресурсы, як нас там можна заякарыць, скажам так, такім чынам адарваць, хоць трошкі адсунуць ад Расіі. Ну, трэба трошкі спусціцца з небесаў на зямлю. Неяк меў размову з высокім дыпламатам замежным адносна якраз вось гэтай канструкцыі рэгіянальнай бяспекі і там і бягучых праблемах, дзе ён з цікавасцю слухаў як бы пра вось гэтыя рэгіянальныя расклады, там ролю Беларусі, што гэта можа быць, а потым сказаў, што ну вы ведаеце, што вось калі паглядзець на стол, то нашая сітуацыя на вось тут, да, а праблемы рэгіянальнай бяспекі, як яны будуць там вырашацца, яны вось там, да. І таму мы але прынамсі ведаць, куды ісці, в якім накірунку? Вось зараз адбываецца, як мне падаецца, вось гэты зрух, калі ўпершыню пачулі у гэтых размовах Трампа і Пуціна, якія адбыліся, пра вось гэты рэгіянальны аспект, дзе стабільнасць там міру будучага яна залежыць ад новай канструкцыі гэтай бяспекі. І Расія неадначасова, Пуцін і нават Лукашенко заявлялі пра то, што яны хочуць якраз перагляду вось гэтых адносінаў. Адна з прычын пачатку вайны афіцыйна. Афіцыйна, так. І яны сапраўды ў гэтым зацікаўлены, у нейкім новым балансе. І сам Трамп у сусветнай палітыкі з'яўляецца тым чалавекам, які парушыў у пэўнай ступені той баланс, які існаваў. І сапраўды зараз яны усе как бы і геапалітычныя асноўныя сілы ад Кітаю, там, ну, еўрапейскага звязу і Злучаных Штатаў шукаюць новы баланс і как бы сваю ролю у гэтай канфігурацыі. Ну і адпаведна как бы рэгіянальныя краіны тут могуць набыць новае гучанне. Мажліва там у такой канцэпцыі міжмор'я скептычна да гэтага стаўлюся, але тым не менш нейкая аналаг, як мне падаецца, больш цікавы тут для абдумывання, гэта нешта накшталт Хельсінскага працэсу 2. І вось гэты хельсінскі працэс, новыя Хельсінкі, таму што відавочна адбыўся крызіс ці нават поўны развал, я б сказаў, як бы сістэмы, якая была гарантаваная хельсінскімі пагадненнямі АБСЕ, і зараз час пераглядаць. І вось тут можна не чакаць, пакуль вось вялікія дзядзькі, там, как бы Пуцін з Трампам, там, Зеленскім і развязам дамовяцца пра штосьці, каб даць старт гэтаму працэсу, як калісьці гэта было, калі дамовіліся американский президент с советским генсеком. Ну, это ранее. 72-й. Брежнев и Ніксон, здаецца. Тады дамовіліся. І тут гэта можа выглядаць у пэўным сэнсе так, але тут час для такіх краінаў, як Польша, Літва, Вышэградская група, краіны Балтыйскага мора ініцыяваць самастойна некаторыя працэсы загадзя, думаць прынамсі пра тое, што можа быць. І тут вось у гэтай канфігурацыі Беларусь можа граць сваю ролю. Таму што Славакія цяпер яшчэ так захоўвае блізкія нават адносіны. Тут шмат магчымасцяў з'яўляецца, у тым ліку нават з'яўляецца мажлівасць зайграць вось гэтых дзіўных лідараў кшталту Орбана, Фіцо, якія маюць значна лепшыя адносіны з людзьмі кшталту Аліева
і Лукашенка. Так, дзякуй вялікі за размову. Андрэй Ягоруб, аналітык палітычны і дэлегат Каардынацыйнай рады, быў у нас у гасцях. Андрэй, дзякуй вялікі за прыход. Наперадзе нас яшчэ важны спікер з Украіны, як у Киеве бачыць сітуацыю. Нам важна таксама ведаць. Да наступных эфіраў. Таксама, спадзяюся, з добрымі нагодамі. Дзякуй, да пабачэння. Чырвоны дыван для кіраўніка краіны-агрэсара на амерыканскай вайсковай базе. 3 гадзіны перамовы і кароткае резюме да угоды наконт спынення вайны. Яшчэ далёка. Пра тое, у якім антуражы прайшла сустрэча Пуціна і Трампа у нашым матэрыяле. Энкаридж, вайсковая база Элмендорф-Ричардсон. На землі чырвоная дывановая дорожка, у небе знішчальнікі. Дональд Трамп заставаўся ў сваім самалёце, пакуль Пуцін не прызямліўся. З трапаў 2 прэзідэнты сходзяць амаль сінхронна. Трамп апладуе Пуціну. Кадр, які імгненна разляцеўся па ўсіх стужках. Белы дом, зрэшты, выразаў гэты фрагмент з афіцыйнага відэа. Але менавіта тады стала ясна. Шоу пачалося. 2 поціскі рук. Першы 11 секундаў, другі кароткі на подыуме. Трамп звыкла цягнуў руку Пуціна да сябе. Фірмовы прыём. У пагоні за мірам такі лозунг красаваўся на банерах, пад якімі лідары моўчкі пазавалі. Амерыканскія журналісты трымаліся свабодна і выкрыквалі нязручныя пытанні Пуціну. Крамлёўскі пул да такога відавочна не прывык, у чым прызнаваліся і прапагандысты. Пуцін некалькі разоў рабіў выгляд, што не пачуў. І яшчэ цікавая дэталь. Пуцін паехаў у кадылаку Трампа, хоць яго і чакаў традыцыйны Аурус. Фармат жа уласна перамоваў змяніўся ў апошні момант. Ніякай размовы тэт-а-тэт, а 3 на 3 з Пуціным, Лаўроў і Ушакоў, Трампам Руб'ё і часты госць Крамля Уіткаф. Амаль 3 гадзіны за зачыненымі дзвярыма. У гэты ж час на вуліцах Энкарэджу акцыя падтрымання Украіны. Калі Трамп і Пуцін усё ж выйшлі да прэсы, першы насуперак дыпламатычнаму пратаколу слова ўзяў гаспадар Крамля. Казаў пра паважлівую атмасферу і дарагога суседа Трампа, а яшчэ пра брацкія народы Расіі і Украіны ды славутыя так званыя першапрычыны канфлікту, пашырэнне НАТО і міфічны нацызм ва Ўкраіне. Не абышлося і без кароткага гістарычнага экскурсу. Трамп жа пачаў з простага і несуцяшальнага, пакуль угоды няма. Колькі б разоў ён не назваў сустрэчу прадуктыўнаю, вынік заставаўся тым жа. Дамовіцца не ўдалося. Прэс-канферэнцыя ўклалася ў 10 хвілінаў, 8 з якіх прамаўляў Пуцін. Абышлося без пытанняў ад медыяў. Запланаваны рабочы абед адмянілі. Картэжы раз'ехаліся. Замест дыпламатычнай трапезы маршруты паасобку. Пуцін паехаў ускладаць кветкі савецкім лётчыкам на мясцовыя могілкі. Трамп падняўся ў паветра курсам на Вашынгтон. Александр Баразенко, Тэнгіс Адамія, Белсад. Працягваем наш жывы эфір, спецыяльны эфір пасля дах саміту у Алясцы. І з намі цяпер на відэасувязі знаходзіцца Пятро Ляшчук, палітолог, доктар палітычных навук з Украіны. Вечар добры вам, спадар Пятро. Добрый вечер. Так, ну, самое у мяне засталося важнае пытанне па выніках этого саміту. Як ці Пуцін ухваляе, бо тое, што Зеленскі ухваляе трохбаковую сустрэчу, мы ўжо зразумелі, ён пра гэта заявіў, у нас ёсць цытата. А чаму Пуцін так неахвотна ідзе на сустрэчу з Зеленскім і з Трампам, так неахвотна да этого ставіцца? Ну, я думаю, що це, так би мовити, там багато факторів. По-перше, він і війну не сильно хоче завершувати. А по-друге, мабуть, його імперська велич тут страждає ставити себе разом із президентом України. Так що, я думаю, тут комплекс відповідних причин. Його, в принципі, не цікавлять якісь змістовні переговори, потягнути час, висунути якісь вимоги. Ну, це йому більше подобається. Гэта Пуцін. А калі казаць пра Трампа, я таксама зразумеў з учорашняй сустрэчы, што Трамп, так сказаць, праглынуў, што цяпер ужо няма гаворкі пра спыненне агню, а ёсць толькі пра мірную, вось эту доўгую, всеаб'емлющую, так, мірную дамову. Правільна мы зразумелі, што цяпер ужо перамовы пра гэта вядуцца? Ну, це написав Трамп, да, і були джерела, і Трамп про це особисто написав.
І це насправді велика проблема, тому що уявити собі укладання такої угоди найближчим часом важко. Я більше скажу, неможливо. І взагалі, якщо ми проаналізуємо історію протягом останніх десятиріч, то практично ми не знайдемо прикладів, коли б війни завершувалися реальною мирною угодою. Немає мирних угод, навіть, наприклад, в Корейській війні, чи, наприклад, на Кипрі. Да? Тільки припинення вогню, там якесь перемир'я, там таке щось є, а мирної угоди немає, тому що її дуже важко укласти. Тому що мирна угода – це вирішення усіх суперечностей між державами. А як їх зараз можна вирішити? То бок гэта таксама тактика Кремля. Спадар Петро, бок таксама гэта тактика Кремля, каб зацягваць перамовы і працягваць наступальныя дзеянні. Трамп... Абсолютно верно. Так, Трамп, медыі паведамляюць, што Трамп нібыта паведаміў еўрапейскім палітыкам, што Зеленскаму трэба аддаваць Донбас. Ці гаворка толькі пра Донбас? Вось гэта той камень судакранання, который не дае рушыць далей у перамовах. Там же ж не тільки про це. Там ще Reuters, здається, писав про те, що він вимагав від Трампа гарантії, що буде офіційний статус російської мови і захист Російської православної церкви в Україні. Я більш ніж переконаний, що там ще і про інші питання. Це ж легендарна демілітаризація, денацифікація і так далі. Тобто питання дуже далеко сильно виходять лише за межі питань територій. Зараз нібито мова про Донбас, але знову ж таки нічого йому не завадить далі ставити якісь інші вимоги і питання. Тут він же ж початково не починав війну заради якихось територій. І зараз оці всі питання за межами територіальних, але які стосуються суверенітету України, вони нікуди не поділися. І якщо подивитися риторику, то де-факто ми повернулися у початок цього року, коли почалися переговори. Спадар Петро, апошняе пытанне, калі можна коротенько, на жаль, часу малавата застаецца. У выніку саміт на Алясцы будзе працяг, ці гэта зрыў і нам трэба чакаць наступнага нейкага раунду, так, з наступнымі уводнымі. На наступным тыдні мы атрымаем пытанне, калі адбудзецца трохбаковая сустрэча. Чекаємо зустрічі 18 числа між Трампом, Зеленським і лідерами Європи. Я думаю, після цього стане трохи більш зрозуміло. Дякую. Видатно за такий короткий, всеоб'ємлющий адказ. Дякую вялікі. Петро Алешчук, політолог, доктор політичних наук, був з нами на відеосувязі. Ну і што ж, будзем тады чакаць панядзелку, а пакуль да панядзелку Еўразвяз не мае выходных і сёння аператыўна адрэагаваў на вынікі перамоваў на Алясцы, калі не ў канкрэтных рашэннях, то прынамсі сустрэчы дзеля выпрацоўкі пазіцый. Яе дэталі ведае Алесь Сіліч. Сёння ў Брусэлі, нягледзячы на выходны дзень, адбылося пільнае паседжанне амбасадараў Еўразвязу. Мэта – абмеркаваць вынікі саміту на Алясцы. Як паведамляе італьянскае агенцтва АНСА, тэрміновасць, з якую сабраліся дыпламаты, паказвае асаблівы градус заклапочанасці гэтым пытаннем. Зрэшты, безвыніковасць перамоваў Трампа з Пуціным узрушыла ўсе палітычныя колы Еўропы. Перамовы Трампа і Пуціну ў Алясцы не прывялі да значнага прагрэсу ў спыненні вайны ва ўкраіне, але пацвердзілі. Пуцін шукае не міру, а спосабу аслабіць адзінства Захаду і працягваць распаўсюджваць сваю прапаганду. Ён імкнецца цягнуць канфлікт, каб максімальна дасягнуць мэтаў расійскай экспансіі, незалежна ад ахвяраў і разбурэнняў украінскіх гарадоў. Тым не менш, гэта сустрэча важная, бо раскрывае сапраўдную матывацыю і мысленне Уладзіміра Пуціна. Сваё расчараванне вынікамі сустрэчы Трампа з Пуціным выказаў былы намеснік міністра замежных справаў Нямецчыны Вольфганг Ішынгер. Пуцін атрымаў сваю чырвоную дарожку разам з Трампам, а Трамп не атрымаў нічога. Тое, чаго і варта было чакаць. Ні спынення агню, ні міру, ніякага рэальнага прагрэсу. Лік цалкам ясны, 1-0 на карысць Пуціна. І ніякіх новых санкцыяў. Для украінцаў нічога. Для Еўропы глыбокае расчараванне. Паколькі відавочна, што Расія імкнецца зацягнуць канфлікт ва ўкраіне, еўрапейскія палітыкі разглядаюць розныя варыянты, каб наблізіць завяршэнне вайны. Гэтак брытанскі прэм'ер Кір Стармер адзначыў, што дыялог можа стаць магчымым шляхам да спынення агню. У выпадку, калі гэта не спрацуе, заходнія саюзнікі мусяць быць гатовы да таго, каб яшчэ мацней націснуць на Расію.
Пра неабходнасць працягваць ціск выказаўся і міністр замежных справаў Нарвегіі Эспен Барт Эйде. У сваю чаргу французскі прэзідэнт Эммануэль Макрон нагадаў, што акрамя ціску мусіць працягвацца і падтрыманне Ўкраіны. Любы трывалы мір мусіць суправаджацца непахіснымі гарантыямі бяспекі. У сувязі з гэтым я вітаю гатовасць Злучаных Штатаў зрабіць свой унёсак. Мы будзем працаваць над гэтым разам з імі і з усімі нашымі партнёрамі з кааліцыі ахвочых, з якімі мы неўзабаве зноў сустрэнемся, каб дамагчыся канкрэтных вынікаў. Вядома, сустрэча Трампа з Пуціним горача абмяркоўваецца ў міжнароднай прэсе. Гэтак выданне «Гардыян» назвала саміт на Алясцы няплённай спробай, якая паказала, што Крэмль не шукае кампрамісу, а толькі зацягвае канфлікт. Associated Press у сваю чаргу падкрэслівае, што Захад усё больш бачыць у гэтым саміце сімвал капітуляцыі і змарнаванага часу. А Financial Times піша, што для Еўропы гэта момант горкай праўды, калі Вашынгтон дэманструе гатовасць ісці на саступкі, а Масква атрымлівае магчымасць паказаць сябе пераможцаю. Алексеевич, Белсат, Брюссель. І ў нашым спецэфіры гэта ўсё, што мы падрыхтавалі для вас, але наперадзе вас чакае яшчэ наш традыцыйны бонус – агляд самых цікавых публікацый сацыяльных сетак Белсату. Пратэсты 2020 года ў Беларусі выявіліся незвычайнымі паводле маштабу і працягласці. Удзел у іх бралі і тыя, каго рэжым лічыў сваёй апорай – чыноўнікі, дыпламаты, сілавікі. Аднак расколу кіроўных і сілавых элітаў так і не адбылося. Чаму? Адказ на гэтае пытанне шукаў журналіст старонкі Белсату Макар Мыш. На бок пратэсту перайшлі амбасадары Беларусі ў Аргентыне, Іспаніі, Славаччыне, Латвіі ды іншыя працаўнікі МЗС. За падтрыманнем мірных грамадзянаў званняў пазбаўлены больш за 100 супрацоўнікаў сілавых ведамстваў і пракуратуры. Былі адстаўкі і ў дзяржаўных установах культуры ды адукацыі, медыях і судах. Аднак масавага дэмаршу ўсё ж не адбылося. Вольга Цесакова, якая ў 2020 годзе была дэпутаткаю Менскага гарсавету, патлумачыла, чаму. Элітам было відавочна, што ў апазіцыі няма хуткіх інструментаў для захопу ўлады, але пры гэтым яны самі рызыкавалі страціць усё пры найменшай спробе змяніць баланс сілаў. Іх цішыня, маўклівая згода і былі паказнікам расколу. Большага яны даць не маглі. Ці паўплывала б на хаду пратэсту далучэнне чыноўнікаў з пулу Лукашэнкі? Чытайце ў артыкуле, чаму ў 2020 годзе дэмсілы не дараскалолі ўладаў і што рабіць, каб гэта ўсё ж адбылося на старонцы belsat.eu. Дзяржаўны дэпартамент ЗША апублікаваў штогадовы даклад аб правах чалавека, якім асобны раздзел прысвечаны Беларусі. У дакуменце гаворыцца, што ў 2024 у нашай краіне захоўваліся сур'ёзныя парушэнні правоў чалавека. Хто б пра гэта не ведаў. Пры гэтым дзяржава нічога не зрабіла, каб прыцягнуць да адказнасці датычных. Даклад пацвярджае, што Беларусь застаецца краінаю з сістэмнымі парушэннямі правоў чалавека, адсутнасцю незалежных інстытутаў і ўзмацненнем рэпрэсій у краіне і за яе межамі. Сярод парушэнняў катаванні, жорсткае абыходжанне, сексуалізаваны гвалт, адвольныя арышты, рэпрэсіі супраць беларусаў за мяжой, абмежаванне свабоды слова і забарона незалежных прафсаюзаў. Больш за тое, Беларусь і ў 2024 падтрымлівала Расею ў вайне супраць Украіны, надавала тэрыторыі, паветраную прастору і вайсковыя аб'екты, дапамагала з медычнага, матэрыяльнага і лагістычнага пункту гледжання. А з лютага 2022 года больш за 2400 дзяцей з акупаваных рэгіёнаў Украіны былі перавезеныя ў летнікі ў Беларусі, дзе іх ідэалагічна апрацоўвалі. Падрабязней пра парушэнне правоў чалавека чытайце на старонцы belsat.eu. Відэа сустрэчы Трампа і Пуціна абляцелі ўвесь свет, а вось тое, што адбывалася ў кулуарах, можна даведацца на старонцы Белсату ў Фейсбуку. Давайце і мы паглядзім, дзе размясцілі журналісты крамлёўскага пулу на Алясцы. Так, ну і закликаю таксама прымаць актыўны ўдзел у нашым чаце трансляцыі. Папа Бора згодны з вами. Славянскі Краматорск – гэта моцная лінія абароны, за ними толькі роўнае поле. Аддай іх Расіі, і ўся правабярэжная Украіна будзе Расія. Так, згодны, магчыма, таму Донбас Кіеў не хоча аддаваць. Мы ж ідзем далей. Нягледзячы на страты агратэхнікі і раненне работнікаў, жніво на поўдні Украіны трывае. Фермераў не спыняюць ні бесперапынныя атакі расійскіх FPV, так, дронаў, ні артылерыйскія абстрэлы.
Як у прифронтовым Запорожжі змагаються за урожай, глядіть на сторонці Білсату у Фейсбуку. На місці на одному стараємось не стоять, бо дуже багато в небі літає всякого. Коли снаряди прилітають, впаде куди впаде, не так страшно. А як FPV-дрони літають, воно зараза доганяє те, що треба. Вось гэта сапраўдная бітва за ўраджай. На гэтым у нас усё выданне. Зычу вам удалага вечара і да новых сустрэчаў на Белсаце.